Смерть подобная на Пушера, на Кемденском мосте. У меня за спиной, там, где давно нема крылов. Кожны сам выбирае жить, ці откидывать пригожий тень. Якою быть уласна силой. Кожны сам выбирае себе імя, по себе жанчыну, по себе дорогу. Не, сказать немагчыма, што будзе пасля. Таму трэба кожную новую радасць сустракаць новай трывогай. Хрост не набліжае цябе да свету, карані не гарантуюць табе рост. І калі сёння апошні дзень гэтай клятай планеты, дык я шчаслівы, бо пражыў наўпрост.